автобус-таки ругается по маршруте номер 35. Площадь Советская. Усіх вітаю, шановне господарство. Гэта падкаст «Утульный город», а мяне зовут Даша, і мы з вами ўжо не адзін дзясятак выпускаў размаўляем пра усякія складаныя урбаністычныя пытанні, розныя аспекты гарадскога жыцця. Але чамусь яшчэ не закраналі тэму, якую, як мне падаецца, жывучы ў Гродні, нельга не закрануць. І тэма гэта краязнаўства. Ведаеце, гродзенскія краязнаўцы – гэта тое ж самае, што ў іншых гарадах, напэўна, рок-зоркі. Ніхто не карыстаецца такой папулярнасцю, ні пра кого так часта не пішуць артыкулы, ніхто не выдае такую колькасць, боже даруй, контенту, тут і пасты ў Фейсбуку, і свой блог пра гісторыю, і кніжкі, і інтэрв'ю, і акцыі, і творчыя сустрэчы. Я ўсё яшчэ кажу ў цяперашнім часе, але зразумела, што маецца на ўвазе, як яно было да 20-го года і крышку пасля 20-го, таму што ёсць некаторыя адчуванні, што ўсё гэтае жыццё ў Гродні быццам бы застыла. Але ці застыла зусім? Вось у гэтым выпуску мы і будзем разбірацца. А памятайце, як усё ж такі весела было назіраць за спадарамі рок-зоркамі краязнаўцамі. Памятайце, напрыклад, такога Яўгена Снарэўскага, чалавека містыфікацыя, пра якога ніхто дакладна не ведае, хто ён, як выглядае, дзе жыве, але ён рэгулярна піша пасты ў сваім фейсбуку пра гісторыю Гродна і нават выдае кніжкі. І нават прыходзіць на інтэрв'ю, праўда, са змененым голасам. Ну вось і скажыце, у якім яшчэ горадзе можа быць такі Бэнксі ад краязнаўства, толькі ў Гродні. Акрамя Снарэўскага, колькі было гэтай гісторыі пра пікеты, калі краязнаўцы і гісторыкі баранілі нейкія будынкі ад зносу, калі яны выступалі з пратэстамі супраць чагосьці, калі яны пісалі петыцыі дзеля чагосьці. Таму што мала хто ведае, але мая журналісцкая кар'ера таксама ў некаторай ступені пачыналася з краязнаўства. Бо адзін прыўкрасты год мы ўлетку з маім сябрам абышлі ўздоўж і ўпоперак, як прынята казаць у пэўных колах, нашу малую радзіму. І наглядзеліся там усякага, ад пачатку гэта было проста кшталту «Ого, што ў гэтай вёсцы робіць палац? Чаму тут у гушчары раптам палац? Гэта так прыгожа, але так дзіўна». І ты ад пачатку проста ад непаразумення пачынаеш гугліць гісторыю гэтага палаца. А потым гэта ўсё закручваецца ў такое кола праблем гістарычных і сучасных, і гэта не проста як нешта напісанае ў падручніку па гісторыі, гэта нашмат больш чутлівыя для цябе тэмы і праблемы, таму што гэта ж твае родныя мясціны, у цябе з імі эмацыйная сувязь. Тут на буракі ездзілі з класам, тут бабуля твая жыла, тут твае бацькі пазнаёміліся, тут у рэчцы купаліся, упершыню плаваць навучыліся. Карацей, зразумела, што цікавасць да родных мясцін, эмацыйная прывязанасць і імпэт нараджаюць палітычнага актывіста ці палітычную актывістку. Зразумела, што палітычныя актывісты ў галіне гісторыі і спадчыны мусяць уплываць на то, як жывуць нашыя гарады і на то, як жывем мы самі і нашае ўяўленне аб гэтых гарадах. Карацей, варта паразмаўляць пра краязнаўства. І ў суразмоўцы я сабе абрала чалавека, пра якога на гродзенскіх сайтах была пэўна найбольшая колькасць навін пра гісторыю краязнаўства і актывізм. Гэта спадар Мечыслаў Ян Супрон. І зараз ён раскажа, што такое для яго, уласна кажучы, краязнаўства і як ён дайшоў да такога жыцця. А бог яго ведае, што такое краязнаўства. Кожнае сваё краязнаўства. Для мяне краязнаўства – гэта безаданае накапленне ведаў пра ту мясцовасць, дзе ты жывеш, вывучэнне гісторыі, культуры. А вы ж гісторык па адукацыі, так? Так. Вось каб быць краязнаўцам менавіта, ці варта мець гістарычную адукацыю, ці ўсё ж такі можна так неяк даследаваць родны край? Практыка паказвае, што практычна 80% гродзенскіх краязнаўцаў, яны, як правіла, гісторыкі па адукацыі. Аднак ёсць яшчэ 20 нейкіх аматараў. Ну, як аматары, мы ўсе аматары. Няма такой навуковай дысцыпліны, як краязнаўства. Гэта больш такое, як бы, хобі для мяне асабіста. А вось краязнаўства, гэта нейкі наш беларускі феномен, ці ўсё ж такі краязнаўцы водзяцца па ўсім свеце і нешта такое робяць ва ўсіх гарадах свету. Гэта міжнародны феномен, таму што ва ўсіх краінах, дзе падарожнічаў, я сустракаўся з такімі рознымі людзьмі, якія збіраюць інфармацыю проста пра месца свайго жыхарства. Там можа быць вуліца, можа быць там квартал, раён. Розныя віды краязнаўства ёсць. Напрыклад, у Польшы гэта
кожному навіть маленьким містечку є некілька своїх краєзнавців, які популяризують історію свого родного міста і фактично з'являються такими особами, на яких тримається вивчення родного краю. Ну, ведаєте, мені подається, це і білоруський феномен у тим ліку, коли у нас заїжджаєш у якої-небудь містечка, і там, справді, знайдеться який-небудь такий колоритний чоловік, як правило, старого узросту, усі його ведуть, і він розмовляє по-білоруску, і він нечто там зв'язане з музеєм, і ось він там то виставу організовує, то він, значить, ніякі фольклорні матеріали збирає, то у його етнографічна експедиція. Як правило, на його так кришку поглядають, як на городського вар'ята, але при цьому поважають. Хіба так, але більше для мене таке враження, що справжніх таких краєзнавців, які ось менавіта дані свої справи на Білорусі можна перелічити. Я, може, помиляюся. Наскільки я зі свого опиту бачу в Білорусі, це більше така з'ява об'язаловка. Як правило, краєзнавці в дробних городах, це, як правило, наставники історії, яких просто директор школи просто обов'язують збирати ніякі факти для музею, щоб було що показати там різним комісіям, коли приїжджають в школу, наприклад, або там якесь підприємство. І як я зауважала, усі гети спадари, спадарні з школ, які збирають ніякі матеріали, вони, як правило, чомусь збирають матеріали про Велику Вітчизняну війну. Ось мені з такої інтонації Велика Вітчизняна війна треба промовляти. Ну так, так. Коли приходиш в такий музей, ось невелика частка зв'язана з етнографією, там поставлять некілька тих рушників з банков. Війна доля, справді, зв'язана менавіта з війною. Таке враження, що окрім війни у нашій історії нічого не було. Але це не так. І справжні краєзнавці, true краєзнавці, вони гети призначені директором школи. Якраз таки робить шмат чого весілого, щоб переконати широкі громадські маси, що було шмат чого ще цікавого і весілого. Наприклад, ведуть блоги, наприклад, пишуть живий дзённік. Я, краси, залезла у ваш Life Journal. У вас ніяк пости, артикули про історію ще чергуються з історіями про те, хто дурить громадянина Караніка. Ось нечто таке каляполітичне. У мене питання, у які момент, ось гэтае вывучэнне роднага краю, збор інформації про родныя мясціны, этнаграфічныя усякія рэчы, яны пачынаюць пераплятацца з усякімі палітычнымі падзеямі і палітычным актывізмам. Гродзенская справа — это вельмі цікавая справа, таму што праз колькі пакаленняў чыноўнікаў, которые у нас тут былі ў Гродні, вось апошнія, гэта менавіта вось кой перад Каранікам, хто быў? Краўцоў. Для тых, хто раптам забыўся, хто ўсе гэтыя людзі, нагадваю. Спадар Владимир Васильевич Краўцоў займаў пасаду старшыні Гродзенскага аблвыканкама з 2014 па жнівень 2020 года. Мячеслаў Браніславіч Гой займаў пасаду старшыні гарвыканкама з 2014 па 2023 год. Больш ён гэтую пасаду не займае. Ну а Уладзімір Степанавіч Каранік займае пасаду старшыні Гродзенскага аблвыканкама з 2020 года. Гэта людзі, з якімі было сапраўды можна размаўляць і дамаўляцца аб нечым. Як правіла, яны заўсёды чыталі мясцовую прэсу. Я заўважыў, што на іх можна трохі паўплываць праз такую фортку, як свой Life Journal, які пасля перапошчвалі іншыя власныя порталы гродзенскія. Так? Наприклад, мой артыкул «Казёл з Фантэмбло» у старым замку. Там была вельмі цікавая гісторія, звязана з тым, што на распіл гродзенскага замка была... Распіл, ён так і называецца афіцыйна? Ну, не распіл, распіл бюджэту на гродзенскі замак, тому што любое будов Дальнейшее мероприемство у Беларуси связано с таким феноменом, что на добропорядкование певного объекта завсёды выделяется певная колькость грошей. Так? С такой умовой, что за певный период часу эти гроши повинны быть освоены. И сутность в том, что коли организация не поспевая освоить гэтыя грошы, то пазней сутыкаецца з цяжкасцямі з тэмай фінансавання. Хочаш не хочаш, арганізацыя, якая займаецца вось гэтымі будаўніча-падраднымі мерапрыемствамі, у апошні такі момант пачынае проста грошы распыльваць на вецер. Вось статуі, вазоны, которые каштуюць мільёны-мільёны рублёў. І ў Гродні была такая вось при реконструкции першой черги великая сумма грошей была затрачена на вось на эти разбяные фантазийные фигуры, такие, например, как там порталы, вот такие с разного каменя, яких там попросту николи не існавала и были выдуманы архитекторами из родна громадян проект. И самое, что цікавое, в сирот гэтых фигур была докладная копия козла из замка Фонтебло в Франции. Что цікаво, гэты козёл Фонтебло размещался у покоя французского короля, где он займался любовными утехами.
І що цікаво, це козла з Фонтебло повісили спочатку десь там у Гродзенському замку таким відочним місцем, але після десь перевісили туди далеко, поче не мозолі. А які у вас, звичайно, у вісі були козли, хочеться запитатися? Так, козел би відказався не просто, а золотий, і коштує кілька мільйонів рублів. І що, я після цього артикула, справді, відбулися ніякі зміни, приховали козла? Я не відаю, які там зміни відбулися. Склалося враження, що слови просто потрапили по призначенню в ухо, а тоді вже каранник. Тоді каранік був, так. Як вам подається, гэты феномен, калі яго папярэднік і ўвогуле спадар, краўцовы спадар Гой, яны сябе паводзілі нечым падобна да дэмакратычных палітыкаў. У тым сэнсі, што а мы чытаем прэсу, а мы глядзім, што каго ў горадзе хвалюе, а мы неяк да гэта рэагуем. Я здагадваюся, чаму так адбывалася, таму што час іх кіравання прыпадае на годы такой пацяплення адносін з Захадам. Гродна была звязана з шматлікімі праектамі, якія фінансаваліся пры дапамозе Европейского союза. Разные там трансграничные проекты, шлях Тызенгауза, або там... Шлях Тызенгауза — это такий проект поміж городом Гродно и городом Сокулкой. Это польский город такі. Як написано у мэтах і задачах проекта, проект накіраваны на поляпшэнне турыстычнай інфраструктуры і дасяга да аб'ектаў культурнай гістарычнай спадчыны, у тым ліку для людзей з абмежаванымі магчымасцямі ў сакульскім і гродзенскім рэгіёнах. Веластежкі, які пабудавалі вакол Гродна. Наші чиновники такое вось адчулі, што трэба все-таки прислуховуватися до місцевих краєзнавців, тому що вони благого нічого не параюсь. Почалося ось таке одродження історичного центру, ну такое, він ожив, почалися відкриватися різні кав'ярні, були пристосовані піўніці старих будинків. Піўніці – це якраз підвали, де заховувалося піва, ці усякі остатні прошпільні напої. Вільні така цікава з'ява в Білорусі, амаль, що хіба нідзе такого немає, що як йдеш по центру, і у подвалах, котрим 200-300 годов, можна попити пиво, порозмовляти з сябрами. Чиновники просто пішли похвалювати гэтай вось європеізації города. На хвилину забылися, що вони не призначенці, так, а що вони справді можуть розмовляти з жыхарами города, можуть прислуховуватися до їх, можуть зробити якісь там проекти, які будуть на користь не тільки городського бюджету, але й жыхароў города. То бок, вертаючыся да питання, що там у нас з краязнаўцамі і палітыкай, звичайна, у файнай і добрай сітуацыі краязнаўцы просто больш разумеюць, што як мусіць адбывацца ў гэтым горадзе за кошт таго, што яны ім цікавяцца і займаюцца, хто прафесійна, хто аматарскі. Пры гэтым палітыкі, урад гарадскі, калі яму не ўсё адно на тое, што там думаюць жыхары і што думае эксперт, экспертную супольнасць, можам так краязнаўцам назваць, то яны звычайна прыслухоўваюцца, і калі краязнаўцы ў сваіх блогах пішуць, што чувакі, не рабіце так, гэта дрэнная ідэя, то яны могуць узяць нейкую іншую ідэю тых жа краязнаўцаў. Я сапраўды толькі больш-менш удала пакамунікаваў за сваім цёзкай Мечыславам Гоем. Так. Першая моя сустрэча з ім была звязаная тым, што ў Гродзенскім парку Жалібера стаяў такі вялізнае старое дрэва, ясень, который ўжо давно высах, і астаўся дыго толькі такі вялізны ствол. Паступіла такая інфармацыя, што гэта дрэва ў хуткім часе сякуць, зрэжуць, і на гэта месцы просто засеюць там траву або штосьці такое. Перад гэтым мне была маім такім сябрам, які паказваў фотаздымкі сваіх падарож. Мені зацікавив такі один здымок, де стоїть повалене дерево, сухое вже, і зрезане колод. Дерево, которому було не одна сотня годов. Ось. І на гэтых кольцах годових позначені дати, що там відбувалося у тому городі. Тое спілуване дерево у Гродзенскім парку мела каля 200 годов, так, я пропонував таку ідею, то можна було б таке щось подобне зробити у нас. Ось. На гэтым спілі змісті дати, зв'язані з гродзенськими ось подіями різними. І мені тоді запросив, я не пам'ятаю, який спосіб, хіба потелефонували мені з Гарвінканкама, і запросив на зустрічу тоді з Русланом Кулєвичем. Руслан Кулєвич не пішов. Калі раптом хтось з вас не ведає, то я здзіўлена. Але Руслан Кулєвич – це такий відомий гродзенський журналіст, краязнаўца, актывіст. І я думаю, вы ўсё ж такі яго ведаеце, але я мусіла проста гэта пазначыць. Мы пайшлі разам да Мечыслава Гоя, вось, і пазнаёміцца і паразмаўляць, скажам так. Падчас сустрэчы было паабяцана, вось, сапраўды штосьці зрабіць з гэтым дрэвам. Руслан арганізаваў конкурс, што можна прыдумаць з гэтым дрэвам. Арганізаваны конкурс, таму што ў нас была дамова, што Мечыслав Гой сказаў, што типа, добрая вас ідэя, хлопцы, рабіце. Галасаваў увесь горад. Выбрали там проект. Вот, гэты проект был накерван Горбанканкам. Вынік был який? Вынік был тады некий, тому что тое дрэва все-таки спілавалі, и на его месяце посадили молоды ясень. Вот. Як мінімум нам дали шанец штосьці самим такое придумать. Самим гаражанам, это был перший такий выпадок, калі самим гаражанам дали
магчымасць выбраць праект менавіта ў такі спосаб грамадскі. Вось, але Мечыславой даў зразумець, што я тут улада, то што вы выбралі мяне не датычыць. Слова даў, слова забраў, вось, і зрабіў усё роўна ўсё па-свойму, так як яму хацелася. Тут я мушу з ім стаць. Пасля некалькі разоў сутыкаліся, я хадзіў на сустрэчы, звязаныя з руйнаваннем гродзенскіх будынкаў, тады пошла такая хваля, что на улице Мицкевича збираліся знесці гэты модерновые драўляные будинки початку 20-го стагоддзя. Дом с смоками суседні. Правдами, всеми неправдами удалося неяк городские улады поменять свое решение, и дамы захавалися. Ось. Сутность этой ситуации в том, что на сайте Гарвинканкама появилась информация, что эти будинки знесуть, а на их месте хочуть узвести гандлёвый центр. Всіх жадаючых пабудаваць тут гандлёвы цэнтр, прошу там такога-то дня з'явіцца ў гарвыканкамі або аблвыканкамі і на пэўну працэдуру прайсці. Мы пусцілі тады такую хвалю народнага гневу, ў усіх сацыяльных сетках пісалі, вось, што гэты будынкі нельга зносіць, што іх трэба захаваць. Хіба што падчас гэтай першай хвалі ўсё-такі была проба прадаць гэтыя будынкі, але на вялікае наша шчасце, бо ніхто іх не купіў. Тады ўжо хіба ўлады прыслухаліся да нас і вырашылі будынкі прадаць за аукцыёна з умовай іх захавання, што мы бачым цяпер. Так, яны стаяць захаваныя, адзін там штосьці робіцца ўнутры, другі ўжо дах памянялі. Будынкі, правда, проходит такие евроремонтик, але галоўнае, што мы захавалі, магчыма, што ў лепшыя часы іх адновяць так, як трэба. Дарэчы, на конт захаванне спадчыны, аднаўленне спадчыны усяго астатняга ў нас была размова са спадаром Сцяпанам Стурэйкам. І мы даволі з ім шмат абмяркоўвалі, што гэта вельмі спрэчная тэма, што аднаўляць, што не аднаўляць, што рэстаўраваць, што не рэстаўраваць, што будаваць з нуля, што лепей не чапаць, а па якім праекце. І так далей, і галоўная думка спадара Сцяпана была не ў тым, што і як, а ў тым, каб былі грамадскія спрэчкі, дыскусіі і каб людзі ўдзельнічалі ва ўсіх гэтых абмеркаваннях. Карацей, што спадчына гэта хутчэй грамадскі працэс дамоўленасці аб тым, што такое для нас спадчына, чым канкрэтныя фізічныя аб'екты. Ці можаце вы пагадзіцца з такой думкай? Я лічу, што ўсё-такі ў гэтым плане не павінна быць такой дэмакратыі, што спадчына ўсё-такі гэта такая з'ява, што з гэтым павінны працаваць спецыялісты. Для сябе, за прыклад, заўсёды стаўлю польскую сітуацыю, таму што ў Польшы ёсць такая пасада, як кансерватар забыту. Такі чалавек, які вось на ўсё ваяводства займаецца менавіта старымі культурнымі аб'ектамі. Менавіта ён прымае рашэнне, што рабіць тым або іншым. Гэта асоба такая, правіла, дасвечаная, адукаваная, і менавіта ён будзе больш ведаць, што рабіць у тым або іншым выпадку. Атрымліваецца, што ў Беларусі ў той жа час такой пасады няма, і ў нас усё вырашаецца кшталту. Ну вось гарадскія ўлады вырашылі аднавіць ці зруйнаваць, ці адрэстаўраваць. Так, гэта ўсё адбываецца рандомна, і звязана гэта перш за ўсё з пункту фінансавага, таму што ў Беларусі справу вырашае той, у каго ёсць грошы. І калі влады бачаць, што, напрыклад, можна знесці гэты 100-гадовы будынак і на яго месцы пабудаваць некі там гандлёвы цэнтр і пры гэтым зарабіць грошай у гарадскі бюджэт, влады, як правіла, гэта і зробяць. Колькі такіх сітуацый было ў Гродні, напрыклад, гісторыкі, краязнаўцы забаранялі царскія казармы на вуліцы Пабеды, здаецца. Увогуле афіцыйна гэта праспект Янкі Купалы, але вы разумееце, вуліца Пабеды там побач якраз. Будынкі былі ў вельмі такім нармальным стане, але ўлады вырашылі прадаць гэты кавалак зямлі, каб казармы знесці. На іх месцы пабудавалі гіпермаркет Карона. Ну, слухайце, рыначак парашаў, той самы выпадак, калі капіталізм на блага не ідзе. Ну, атрымліваецца, што калі ўсё ж такі ў тых рэдкіх выпадках, калі грамадскія колы перамагаюць, застаюцца тыя будынкі каштоўныя. Калі не перамагаюць, то застаецца цэнтр Карона. Хацела яшчэ ў вас запытацца, можа быць, ёсць нейкія... Ну вось, гэта даволі добры прыклад, калі удалося адстаяць, калі далі рады адстаяць тыя мадэрновыя дамы, вось яны неяк адбудовуюцца зараз. А можа быць, яшчэ ёсць нейкія класныя прыклады таго, як мы пераканалі гарадскія ўлады, у нас усё атрымалася. Вельмі класны праект быў зацверджаны Міністэрствам культуры у 21-м годзе. Генплан Гродна, які ўключаўся ў праект аднаўлення страчаных будынкаў у цэнтры Гродна. Проста калі б гэты праект быў прыняты гадоў 20 назад, я думаю, што ўдалося б пазбегнуць шматлікіх зносаў будынкаў, якія адбываліся на працягу ўсяго гэтага часу. Было панішчана вельмі шмат будынкаў, якія можна і варта было б захаваць. У чым заключаецца гэты праект? Некаторыя вуліцы збіраюцца паводле гэтага праекта зрабіць пешаходнымі, такія як
Великотроєцька хіба і Карла Маркса у будучому. Реновація історичного центру з відбудовою палацу Радзівілла, фари Вітовта і ратуші, плюс некоторі кропкові з найбільш такі значні страчені об'єкти. Ось. Те, що було реалізовано у Гродні в цей період, було кілька таких цікавих проєктів. Спроба заховати некоторі доми на Новому світі, наприклад, дом рамьоцтва був створений на вулиці 17 вересня. Нічого такого серйозного, просто кропкові ось такі моменти. Глядіться, який парадокс. Бицем би ми у рамках проєкту плануємо відбудувати фару Вітовта, відбудувати палац, відбудувати тое, гете. А з іншого боку, у нас спадар Сямашка і компанія узгодять черговий будинок, від якого плачуть горки місця змії археологи і громадська супольність. І як ми потлумачимо гете? Одною рукою добрі справи робимо, а другою не вельми добрі. Ну, відаці, тут справа густа, тому що, наприклад, ми тут як більш такі досвідчені на люди. Для нас это все варварство. Бизнесовец у самом центре города на месте стояла историчная забудова взводить будинка у стиле Диснейленд. Для нас это варварство. А, например, все мои знакомые, которые в этом недосвечены, просто в захоплении. Вау, какой пригожий, файный будинок. Я на 100% уверен, что большая часть чиновников и городских обывателей, они с позитивом относятся до подобных объектов. Это питание про то, что демократы, это, конечно, файная, але коли вырашать до неких громадских... Я именно это и кажу, что такие справы — это не справа демократы. Тут повинна быть твердая рука. Тим повинен займаться специалист. Хотела еще запытаться вас как раз до питания гэта густаў, як по вашим меркаванням, як вы отчували уся ваша активность, коли вы тут стоите с плакатом и потом отрымливаете за гэта штраф. Тут мы, значит, заховываем будинок усёй громадской супольностью. Тут ходим на встречу со спадаром Гоем, так себе задовольнение, я думаю. І пытаемся пра нешта дамовіцца, а як гродзенцы ў шырокім сэнсе да гэтага ставіліся? І была нейкая справа да тых чарговых дамоў у Новым свеце ці яшчэ да чагосьці? Можа, і гэта і не хвалявала? Ну, казёл і казёл, ну, стары замак і стары замак. Большая частка насельніцтва горада такая індиферентна. Это моё такое асабістае ўражанне. Я, магчыма, памыляюся, але ж моё такое асабістае ўражанне, што ёсць там, напрыклад, гістарычны цэнтр, дзе можна там выйсці прагуляцца на выходны, там зайсці папіць квасу або там з'есці якое цяста, і на гэтым функція гістарычнага цэнтра для іх заканчваецца. Там, ну, ще зробіть пару фоток в Інстаграм, ось. А для нашого двіжняка, так, у нас вроді був двіжняк свій, білоруськомовний такий, скажімо, краєзнавчий такий, там, де зустрікаються історики, краєзнавці, ось, різні там люди такої сфери, ось. Ну, для нас це все виглядає по-іншому. Я завжди поділяв радянців менавіто ось на такі дві категорії. Люди, які цікавляться життям міста, історією міста. І люди, яким більш-менш все равно. Ось. Ну, глядіть, тут каб не бути у такої елітистської позиції, кшталту, а ви нічого не розумієте, вам аби селфі зробити у Інстаграм. Ну, може бути, варто потлумачити, а у чим, на вашу думку, каштовність історичного центру, окремо того, що, ну, по-перше, це пригоже? Це потрібно, по-першу чергу, для того, каб людьми зватися. Окремо престижу, окремо на це творчого фактору, це ще і добрий такий інвестиційний фактор. Наприклад, чоловік подорожничає і перше, куди він їде, це історичний центр якогось міста, наприклад, у Краков, там, або Копенгаген, або Дрезден. І він їде оглядати спальні райони, він їде оглядати фабрики, заводи, він їде менавіто у історичний центр, де ходить по музеям, фотографується на фоні історичних будинків, іде у кав'ярню або ресторан, йому ж треба десь перекусити. Ми бачимо, що функція історичного центру – притягнення сродків з туристів, укладування грошей у розвиття історичного центру – це велика інвестиція для будучого. Зрозуміло, я б сказала, ще коли ви хочете бути Європою і жити як у Європі, ви поглядіть на європейські городи, там менавіто так, то і ми мусимо, напевно, так робити. І тут ви, певно, зауважили, що усі наші розважання про гродзенське краєзнавство – це про період до 2020 року. Тому що зараз немагчимо уявити, як це проводити громадські кампанії, ніякі робити на сайті конкурси, питати громадського міркування, ходити на зустрічі з адміністрацією. Це все подається. Здається, калі не немагчымым, то вельмі-вельмі небяспечным. І рызыкі такія, што правяраць абсалютна не хочацца. І вось тут я задаюся пытаннем, актуальнымі для маёй дзейнасці ў тыбліку, а ці можна працягваць усю сваю актывісцкую, краязнаўчую і іншую дзейнасць, калі ты не жывеш у горадзе, на які ўся твая дзейнасць накіраваная. Окей, давайте тады да фінальнага пытання. Ці можна працягваць краязнаўчую дзейнасць, калі вы просто фізічна не знаходзіцеся ў гэтым горадзе пэўны час? Напрыклад, мне можна. Мне ёсць шмат, напрыклад, непрацаваных запісаў з
архівних посиділок, скажімо так. Мені було таке хобі, яке з'явилося у часи студентства ще, коли писав своє спочатку курсові, дипломні. Я завжди мав такий шиток при собі, де записував різну таку цікаву, але не потрібну мені інформацію на даний момент. Коли скінчив університет, це хобі моє сталося за мною. І просто в вольний час я не мог на годинку, другу, третю просто заїхати посидіти в Гродненський історичний архів, де вміщаються документи кінця 18-го, початку 20-го століття. Виписував шиточок свої ті різні такі цікаві факти. Тепер, коли не знаходжуся в Гродні, ось це можна, ці всі записи просто опрацьовував. У будучому вони будуть у новому виданні книги біографії Гродненських вулиць. Далося вельми шмат цікавих фактів знайти, або там знеправдити інформацію, яка була про інші будинки. Ось. Процес іде, і я лічу, що кільки буде існувати Гродня, завжди буде з'являтися якась нова інформація про її. Ми не можемо фізично перерити ці архіви, ми не можемо довідатися про історію міста, менавіти у цей час. Це збір інформації ще буде протягуватися вельми-вельми довго. Наприклад, я ось кончив редагувати поводлі свою інформацію, книгу біографію Гродненських вулиць 10 год назад, але надалі в голові у мене з'являються такі думки, і просто йдеш і думаєш, божешки, це було не про цей будинок, про сусідній, або там, наприклад, нольке прозвище владельника, а потім виясняється, що це там гетому брат, і просто ці будинки якби не один, а на самом реч два. Ну, таких много-много випадків зустрікається ось по ходу ось аналізу інформації. А наприкінці я здала господару Мічеславу своє традиційне питання. Чи не варто шановним слухачам і слухачкам підписатися на які-кольвік корисні ресурси? І це був перший випадок, коли гость відказав, що не треба. Нема такого нічого. Я останнім часом вельми-вельми мало уділяю уваги своєму блогу і своїм дописам, тому що це на даний момент я лічу, що це просто безсенсовно. Це якби розмова з самим собою. Тому що тепер, крім цих городобудовничих проблем, білорусів з'явилося шмат інших. Я щасливий в тому плані, що колись основними проблемами для мене було руйнування цих домов. Ми, на жаль, живемо тепер у такий час, коли це все з'являється незначним в порівнянні з тими проблемами, які відбуваються вокруг нас. Ось на такій невеселій ноті ми мусимо скінчити наш випуск і другий сезон подкасту «Утульний город» увогуле. Так супало, що у мене з господаром Мічеславом некі подобні екзистенційні думки на кон того, навошто робити некі інформаційно, едукаційно забавляльний контент у часи, коли людям не до гэтага. Я, наприклад, самой собі завжди кажу, що особисто мені, як би не було тяжко, часу до часу хочеться залізти під ковдру нормальності і почитати телеграм-канали про урбаністику, про історію, про краєзнавство, про гродзенську спадщину, послухати подкасти на гэту тему, поглядіть відео. При гэтым я тримаю в голові, що я можу назапашувати шмат ведаў про те, як варта керовать городом, что варто робить у городах, и каким мусить быть лёс историко-культурной спадщины. Я могу фантазовать про то, как я приеду в Беларусь и буду так само заниматься краязнавчей деятельностью або брать интервью у краязнавцев, але все одно доводится трымать у голове, что все эти наши пытания велошляшков, обновление историко-культурной спадщины и керование городом, гэта пакуль такія тэарэтычныя веды, якія мы яшчэ невядома калі даму рады ўжыць на практыцы. І даводзіцца толькі назапашваць гэтыя веды і лезці пад коўдру нармальнасці з навушнікамі ў вушах. А ў навушніках будзе граць новы выпуск падкаста. Шановнае спадарства, калі ласка, стаўце лайкі, зорачкі, усе астатнія прыемныя адзнакі гэтаму выпуску. Я не магу вам нічога гарантаваць, але думаю, што якім-кольвік чынам мы з вами аднойчы пачуемся. Бывайте, поэтому я хочу поездить.